С 9 по 18 студзеня тэрытарыяльныя выбаркамы вялі праверку пададзеных дакументаў і рэгістрацыю жадаючых атрымаць статус кандыдата ў дэпутаты. Усяго ў Брэскай вобласці належыць выбраць 2962 дэпутата саветаў розных узроўняў. Дакументы на рэгістрацыю падалі 3269 чалавек. Канкурэнцыя здаецца невялікая, але толькі звонку. Традыцыйна не шмат жадаючых заняць месцы ў сельсаветах, а вось у абласны наадварот. Скажем, в областной совет депутатов у нас 57 округов, соответственно, надо избрать 57 депутатов, сдали документы 145 человек. Также и в городские советы депутатов в среднем где-то около 2 человек на место. Ну и самая большая конкуренция, конечно, в Бресте, где больше 2. И здесь почти везде есть альтернативные округа. Аб канчатковых выніках рэгістрацыі гаварыць пакуль рана, яны стануць вядомымі ў бліжэйшыя дні. Але ўжо сёння зразумела, пасведчанне кандыдата ў дэпутаты атрымаюць не ўсе. Прычына парушэння патрабаванняў выбарчага кодекса. Нарушения в декларациях о доходах, когда не указывают довольно существенные, скажем так, объекты недвижимости, что является основанием для отказа в регистрации. Есть вообще там, мне называли, сдал заявление, но почему-то не сдал подписные листы. Это просто говорит, что часть претендентов иногда, может быть, пробуют свои силы. То есть они даже, наверное, не рассчитывают в полной мере побороться за мандат, а просто хотят, скажем так, пристреляться на будущее, может быть. Тэрытарыяльныя выбаркамы пры гэтым да жадаючых пазмагацца за дэпутацкі мандат настроены даволі лаяльна. Агульная палітыка – максимальное зберажэнне кандыдатаў. И оказание им, прежде всего, помощи, если какие-то вопросы консультационного характера, в части оформления документов, устранения каких-то мелких шероховатостей. Поэтому здесь комиссии настроены на конструктивную работу и стараются ее выполнять. Но, конечно, если документы сданы и потом выявляются серьезные нарушения, то тут уж, как говорится, комиссия бессильна. Комиссия ж не может идти вразрез с законом. Тыя, хто паспяхова зарэгістраваўся і атрымаў пасведчанне кандыдата ў дэпутаты, можа прыступаць да перадвыбарнай агітацыі. Для выбаршчыкаў з 13 лютага стане магчымым датэрмінова прагаласаваць, а 18 лютага – асноўны дзень выбараў.